Привітанне, гэта канал «Свабода прэміум», з вамі Дмітрый Гурневіч, а сёння мой госць па зуме Андрэй Дзмітрыеў, былы кандыдат у прэзідэнты, старшыня «Гавары праўду». Привітанне, Андрэй. Привітанне. Андрэй, вы штодзённа выступаеце ў сваіх сацыяльных сетках, робіце лайвы, размаўляеце з людзьмі. І, бадай, галоўнай нагодай, якую вы прыцягнулі ўвагу зараз сабе, з'яўляецца ідэя стварэння сваёй партыі, которая называецца, праўда, «Наша партыя». Расскажите, какие у вас поспехи и что там чуваде? Ну, эта идея не новая, да, мы у «Гавары праўду» провели форум в 2016 году, где собрали там каля 400 человек, и тогда приняли решение, что будем створать партию. Что изменилось принципово помеж 2016 годом и 2020 годом, это то, что в 2020 белорусы, ну, можно сказать, соспели до того, как быть внутри политики, и тому з'явилось с боку громадства запад на политичные партии. Тому мы вырашили, что пришел час, люди звертались, и мы начали створать партию. И как зараз уже... Зараз мы сформовали аркомитет. Зараз сформовали, да, аркомитет. Значит, вось выпрацавалі працоўную назву «Наша партыя», хутка запустим сайт, так само пачалі падрыхтоўку да установчага сходу і робім такія штотыднёвыя зумы, да якіх, дарэчы, можа далучыцца кожны, дзе мы абмяркоўваем пункт за пунктам праграмы, бо прынцыпова, што гэта партыя павінна быць не партыя Андрэя Дзмітрыева, такіх партый ўжо даволі шмат, і не партыя, дзе ўсё зверху ўжо ўсталявана, а гэта партыя, дзе людзі самі знізу праз дыскусіі, праз працу ствараюць партыю. Таму мы яе так і назвалі «Наша партыя», бо кожны мае свой унёс у гэтую партыю. Вы памятаеце, калі вось да таго, як Марыя Калеснікава была затрыманая і трапіла за краты, яна таксама абвясціла пра стварэнне партыі разам вакол штаба Віктара Бабарыкі, тады шмат людзей крытыкавала. Я не памятаю, каб тусьці так моцна пазітыўна. Ёсць, памятаю, некаторыя палітолагі, ну, адзін з іх, прынамсі, нам сказаў, што гэта падарунак Лукашэнку ў дадзенай сітуацыі. Ці не лічыце, што вось гэта падарунак Лукашэнку сітуацыі, калі ў краіне адбываецца, на думку многіх, прававы дэфолт, дзе ў прынцыпе закон не працуе, вось спрабаваць працаваць у прававым механізме ў рамках гэтага заканадаўства? Я думаю, што два моманты тут. Першае, нельга параўноўваць, бо я думаю, што крытыкавалі Марыю ўсё ж такі не проста за тое, што яна стварае партыю, то тое, што яны гэта, яны спачатку рабілі як аб'яднаны штаб, да, а пасля ствараюць нешта свае. Як бы мы ўсё ж такі рухаемся ад пачатку, падтрымоўваючы як частка велізарнага руху за перамены, але ў нас ёсць свае погляды, і мы як пра гэта заўсёды казаў. Другое, што мне падаецца, што зараз час думаць не толькі пра то, як мы жывем сёння тут і цяпер, але і пра то, як мы будзем жыць заўтра. І вось да гэтага заўтра трэба рыхтаваць грамадства, бо я упэўнены, што як толькі змены адбудуцца, я ў іх верую, раблю ўсё сёння, каб яны адбыліся як мага хутчэй, трэба, каб грамадства было падрыхтавана не згубіць гэтую перамогу, бо адразу з'явіцца шмат розных сілаў, якія таксама будуць ствараць партыю, якіх будуць магчымасці, рэсурсы, так? І мы ўжо бачылі гэта і ва Ўкраіне, і ў Малдове, і ў Грузіі, і ў шмат такіх месцах, што здабываецца перамога аднымі, а пасля ўсё тое, супраць чаго яны, уласна кажучы, выступалі, вяртаецца вельмі хутка на свае месцы. Таму мы сёння рыхтуем грамадства. Яшчэ адна мэта, чаму зараз я лішу мэтазгодна ствараць партыю, бо мне падаецца, што зараз час кансалідацыі, час, калі трэба паказваць, не мы працягваем, не ўлічваючы і не гледзячы на тое, што на гэты велізарны ціск і рэпрэсіі, які адбываюцца супраць грамадства з боку ўлады. І таксама партыя дае магчымасць аб'ядноўвацца аднадумцам. Вось, пры гэтым, як бы мы кажам, што партыя цалкам падтрымлівае рух за перамены і вызваленне палітвязняў, безумоўна, і новыя выбары, ну, і аднаўленне законнасці ў краіне. Да таго ж, я б дадаў яшчэ важны момант, што трэба рыхтаваць грамадства ўдзельнічаць у палітыкі. Не толькі ў якасці людзей, якія выходзяць на вуліцы і гаворыць, што яны не згодны, але і ў якасці палітыкаў будучых. Бо паглядзіце, ну, мы раскажам больш пра новыя выбары прэзідэнта, але я лічу, што яшчэ больш важнымі будуць выбары ў парламент,
мясцовыя выбары, сапраўдныя маю на ўвазе, да? А яшчэ калі мы даможемся і будуць на простыя выбары глаў гарадоў, так, кіраўнікоў гарадоў, за што мы уласна выступаем, то гэта дзясяткі тысячаў чалавек, якія павінны быць падрыхтаваны. Партыя гэтага парадку дня. Выбачайце, я перабіў вас. Ёсць гэта такім размываннем парадку дня, калі людзі ну, скажем, выходят на улицы, протестуют, как могут, там, здесь в городах, в своих районах, они ведают, что зараз они повинны, скажем так, ослабить этот режим, который сегодня поводит такими террорскими просто методами, а вы пропонуете, ну, партию регистрировать, створать, и что, идти на черговые выборы, то есть это, как бы, ну, совсем иное, чем зараз, там, есть активная частка громадства, которая протестовала, после фальсификации выборов, я набрала трошки иный шлях. Не, я цалкам не згодны з вашай пазіцыі. Я лічу, што гэта ўсё розным, мы праз розныя шляхі дамагаемся адной і той самай мэты. Мы выказываем дзве прынцыповых рэчы. Першае, мы хочам пераменаў, мы хочам, каб голас грамадзянаў быў прадстаўлены і яны ўдзельнічалі ў рашэннях, якія прымаюцца сёння ў краіне. І другое, мы аб'ядноўваем грамадзян. Бо мы пабачылі, што так, выходзіць на вуліцы, гэта здорава. Але гэтага недастаткова, бо гэта хваля, да? Яна прыйшла, сышла, а нешта павінна заставацца, што працягвае рупліва працаваць штодзённа. І гэта ў нармальнай палітычнай сістэме, ды і не ў нармальнай таксама палітычнай партыі. Таму я лічу, што на сённяшні дзень, я ведаць, як скажу, вось так вам, любы крок, які робяць людзі, калі яны гуртуюцца разам і выказваюць супольныя меркаванні, у тым больш публічна, гэта крок, які дапамагае нам наблізіць перамены. Пад перамены, я кажу, не толькі сыход Лукашэнкі, але больш шырокія перамены, бо мы ж разумеем, што пытанне не толькі ў Лукашэнку. Да? Зараз існуе сур'ёзная пагроза. У нас можа не быць Лукашэнка, але застацца сістэма. А можа быць яшчэ больш жорсткай, калі гэта будзе, напрыклад, некая сілавікі прыйдуць да ўлады кшал таго, што мы учора чулі там, да, ад быццам бы карае. Таму я лічу, што все ж таки нет. Тое, что мы сегодня робим, это только узмацняя эту хвалю перемену. То же самое, как то, что робят люди, например, с самокированием у своих дворах. Я вот езжу, шмаз с людьми размовляю, сустракаюсь, и мы допомагаем это робить. Те то, что люди робят праз телеграм-каналы, это все один рух за перемены. И я лечу, что мы в этом рухе выконываем свою роль. Ну, а як вы бачите, зараз ви створили вже докладні архкомітет. Ну, є, скажімо, які прихильники, які готові долучитися. І ви будете подавати заяву у Міністерство юстиції, у вас є сподівання, що цю партію зареєструють. Ну, я цалком розумію і навіть поділяю твой такий сумнів, бо, по-перше, нагадаю, що сам з'являюся старшинею організації, яка 7 год, да, спробувала зареєструватися і потратила на гэта там 7 чи 8 з'їздів ми провели, каб гэтага дамагчыся. Ведаеш, я не маю ніякіх ілюзіяў наконт рэгістрацыі ці не рэгістрацыі. Я разумею, што гэта будзе залежаць ад стана, ад сітуацыі, якая будзе у гэты час у краіне і па-за межамі, так? І як улада будзе лічыць, што мэтазгодна, што не мэтазгодна. Але я лічу, што вельмі важна дэманстраваць масава сёння, дэманстраваць, што мы працягваем. Што такое рэгістрацыя палітычнай партыі? Гэта арганізацыя з'езда, у якім удзельнічаюць 1000 чалавек, ну, як мінімум 1000 чалавек, да? Гэта можа быць і 5, і 10, колькі збярэм. І калі мы гэтага здолеем зрабіць у сённяшніх варунках, гэта таксама і пасыл грамадству, што паглядзіце, як шмат людзей працягваюць гэту дзейнасць. Таму мне падаецца, што гэта значна больш на сённяшні дзень важна, чым тое, як там далей Мін'юст, гледзячы з палітычных момантаў, будзе вырашаць. Ну, і па-другое, я ўсё ж такі, лічу, што мы сапраўды, калі хочаце, на парогі гэтых пераменаў. Яны нам не гарантаваныя, але яны цалкам магчымыя. Таму, калі, напрыклад, уявіць сабе, што вось заўтра нешта адбылося, ці там, вось як кажа тая Тыхановская, у траўні раптам сапраўды Лукашэнка сышоў, да? І ўсё магчыма. І уявіце сабе, колькі трэба яшчэ падрыхтаваўшай працы зрабіць, каб выйсці на рэгістрацыю партыі, на арганізацыю выбару, на шмат яшчэ, шмат што яшчэ. А мы ўжо будзем гатовыя. Таму я лічу, што гэта нармальна. Мы рыхтуем перамены і рыхтуемся да іх самі. Ну, якія поспехі ў вас? Зараз ва ўмовах, зноў жа, прававога дэфолту, калі людзей садзяць за проста белую картку на балконе. Ну так. І хтось ці хоча падаваць свае дадзены на ўступленню ў партыю ўвогуле? Ну, ўсё ж такі,
Тут розная гісторыя, бо ну найперш гэта конечно не выключае магчымасці ціску, і мы ўсе гэта шмат разоў бачылі, але ўсё ж такі парты гэта як бы ну цалкам законная дзейнасць, пакуль што яе нельга там не пад дзейнасць пра масавыя. Гэта на балконе таксама законная белая. Не, ну я разумею, я кажу нават у межах наш разумення законнасці нашай дзяржавы, так, нашай улады, калі казаць больш дакладна. То бок все ж таки, яны як бы, мы уже, ну, давайте адразу я зразумела, что я як нормальный, адекватный человек не могу лишить ни паперку на балконе, ни стяг на балконе, любы, дарэчы, ни чырвона-зялёный, ни бешавона-белы пикетом, ці як бы масавым мерапрыемствам. Гэта абсурд, але зразумела, для чаго ён зроблены. Ён зроблены, бо ўлада змагаецца з сімбалямі большасці. Бо калі сёння дазволіць усім павешаваць паперкі, ці там любы сімвал, які азначае, што мы супраць улады, мы за перамены, то заўтра мы пабачым ці белыя, ці белчырвона-белыя гарады, да, і вёскі. І гэта зразумела, влада з гэтым змагаецца. Але ўсё ж такі партыя, яна цалкам прапісана яе стварэнне ў законе. І мы не адходзім ні на крок ад гэтага. Таму я не выключаю, што можа быць ціск на мясцовым узроўні, там, да, на людзей, якія будуць ну, уступаць у партыі, і, дарэчы, таксама і існуючыя. Але ўсё ж такі гэта ўсё па законе. Тут як бы, ну, складана там чалавека за гэта асудзіць. Але людзі, мне падаецца, сёння разумеюць, ведаеце, людзі гатовыя былі выходзіць, і мне падаецца, гатовыя на сённяшні дзень, разумеючы тыя наступствы, якія адбываюцца. Бо разумею, што так жыць немагчыма. І уступленне ў партыю ці далучэнне да нейкай арганізацыі гэта таксама вось такі крок, калі ты разумееш, да, могуць быць наступствы. Але гэта тое, што я сёння магу зрабіць. Каб все ж таки наблизить перамены и Беларусь, где закон, это сапраўды закон, які абараняе грамадзян, а не тых, хто пры ўладзе, які з дапамогай закона абараняюцца ад грамадзян. Ну, але, зноў жа, паўтару тое пытанне. Ці ёсць ужо некая лічба людзей, которые готовы? А, так, выбачай. Асобы, VIP-асобы вядомыя, которые готовы. Ты ведаеш, з ВІПаў пакуль што нікога так вось назваць проста не магу, бо насамрэч мы пакуль не ставілі такой мэты. Будзем, можа, весці перамовы, паглядзім, але ўжо сёння у нас пад 1000 чалавек ёсць такія проста людзі, якія запісаліся. Мы зрабілі такую адмысловую форму, якую можна запісацца. Вось, і мы, як я кажу, сустракаемся штотыднёва. Вось, і я, в принципе, думаю, что как бы до момента, когда мы будем готовы организационно провести такой сход, будет уже и больше за 1000 человек. Конечно, когда бы не такие репрессии, я думаю, что мы бы уже значительно худшее нарастили эту колькость. Поведаешь, шмат кто пишет, например, не особисто, Андрей, я готов бы вас подтримовывать, але я не уступлю. Ну и тут то, что ты зараз сказал, бо люди боятся переследу, и они кажут, там, давайте мы вам грошей дадим, давайте мы еще нечто зробим там, але ну, вы не хочем показывать наши прозвища. И как только кажут, мы, ситуация изменится, мы одразу до вас долучимся. Так само удяшны таким людям, бо потребна такая подтримка у тем лику. А что вы откажете тем людям, которые вас критикуют таким аргументом, что все-таки это некая худшая прикмета спойлерства, так? Потому что, знову же, все вот, так, как пожадал бы себе Александр Лукашенко и его новые люди, что вот створайте парты, сустракайтесь в працовных коллективах, дискутуйте, хотя их никто туда не пускает. І вось вы зараз будзеце занятыя тым, што па вялікім рахунку, ну, да таго, як перамены адбудуцца, ніякага плёну не прынясе. Ну, толькі што мы 15 хвілін размаўлялі пра тое, што выказваць сёння палітычныя думкі ад часткі грамадства, гэта ўжо плён сам па сабе. Бо гэта таксама натхняе людзей, і яны бачаць, што працэс працягваецца. Я з гэтай жа прычыны, напрыклад, раблю стрымы, якія глядзяць людзі, якія яны дзяшаць, што дзякуй, што вы працягваеце гэта рабіць, што мы праз гэта таксама не страшываем веру. І мне падаецца, гэта сёння вельмі важная праца. Другое, я, дарэчы, ведаеш, лічу, што Лукашэнка якраз такі не хоча, каб ствараліся сапраўдныя партыі, якія каго-небудзь будуць прадстаўляць, і ўж тым больш, каб мы пайшлі ў працоўныя калектывы. Калі б мне сёння сказалі, Андрэй, вось табе працоўныя калектывы, давай, паязджай і размаўляй з імі, я вось не вылазіў бы з гэтых размоў, так? Але я зразумела, што мне туды ніхто не дапусціць, не дапускаў, калі я быў кандыдатам у прэзідэнты, не дапусціць тым больш зараз. Таму, не, я лічу, што Лукашэнка якраз такі, ён не хоча, каб і Беларусь нават стварала партыю, бо ён хоча быць адзіным прадстаўніком адзінага
інтарэса. А які гэта інтарэс ён нам сказаў усім падчас так званага беларускага сабрання, да, дзе ён сказаў, што галоўны інтарэс беларусаў, каб прэзідэнт заставаўся на сваёй пасадзе. І ён гэты інтарэс выражае, бо ніякі іншыя сёння інтарэсы ён не можа прадстаўляць, інтарэс, каб жыць лепш, інтарэс, каб у стабільнасці, ці там, напрыклад, у небяспечным жыцці. Ён гэта не прадстаўляе. Вось, а мы якраз такі будзем гэта прадстаўляць і паказваць, што ў грамадства ёсць і іншыя інтарэсы. Яны і палітычныя, і эканамічныя. Я лічу, што гэта дазваляе наадварот нам пашыраць кола людзей, якія ўцягнуты ў рук за перамены, а чым больш нас будзе, тым хутчэй мы пераможам. Андрэй, вы зараз гэта такі, скажам, цэнтрнікі, умоўна кажучы, прыхільнікі руху за перамены, гэта ўсё ж такі Светлана Ціхановская, гэта ўсё ж такі ў пэўным сэнсе Павел Латушка са сваім народным антыкрызісным кіраўніцтвам. Ці вы з імі нейкім чынам супрацоўнічаеце? Я памятаю, што калі тады вялася гаворка там пра аб'яднаны штаб, вы пісалі на Фейсбуку, што вось адмовілі ў супрацы вам, напрыклад, то ўсё стала на сваё месца, ўсё стала зразумела. Ці вы спрабавалі неяк? Таму што людзі ўсё ацэньваюць, што такі вось вы таксама казалі пра адзінства, трэба быць усім разам. Што вы на? Ну, я, дарэчы, лічу, што адзінства гэта не азначае быць у адной арганізацыі, да? Ці там усім згодным, але не падстаўляць адзін аднаго. Я літаральна учора слухаў злітую размову, там адказы пытанні Франака Вячоркі на пытанні Вольгі Карыч. І вось я лічу, што гэта падстава, разумееце? І то, як гэта зроблена, і то, што гэта сліта самімі жанамі. Ну, я маю на увазі людзьмі быццам бы з гэтага руху за перамены. Вось для мяне адзінства гэта, калі мы падтрымліваем кожнага, хто што робіць на свае месцы, і не падстаўляем адзін аднога. І мне не падабаецца, калі гэта адбываецца. Я наўмысна не крытыкую, і якбы, калі ў мяне ёсць што сказаць, у мяне ёсць якбы куды сказаць, каму сказаць, з чым я не згодна, так? Што тычыцца супрацы? Не, я шчыра скажу, што супрацы з Ціхановскай і Латушкай не вядзецца, бо мне падаецца, яны такія зараз даволі ў сваіх, я б так сказаў, задачах існуюць, і тым больш яны там існуюць, мы тут існуем. Але, напрыклад, мы ў Гавары праўду і ад аргкамітэту нашай партыі далучыліся да сходу народных прадстаўнікоў. Гэта такі вельмі класная платформа людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі і працягваюць дзейнічаць ў Беларусі. Я туды пайшоў з двух прычынаў. Найперш, гэта супольны праект, дзе розныя прадстаўнікі розных палітычных сіл ці проста актыўныя грамадзяне. Другое, гэта праект, які сфармаваўся праз выбары. Людзі маглі галасаваць, там гэта было зроблена празрыстая сістэма. Безумоўна, заўсёды ёсць пэўныя памылкі, якія там трэба выпрацоўваць. Але мне падаецца, што гэта вельмі класны праект, які дазваляе грамадству бачыць, што ёсць іх прадстаўнікі, нам паміж сабой размаўляць тут у Беларусі. Я думаю, што прыйдзе момант, вось заўтра будзе адкрытая сесія, дзе, як я разумею, мы будзем разглядаць у тым ліку і заклік і да Латушкі, і да Ціхановскай, і да ўсіх астатніх, у тым ліку і да дзяржавы, давайце разам працаваць на супольную будучыню Беларусі. Таму, спадзяюся, праз гэты інструмент мы і будзем супрацоўнічаць, бо ён мне падабаецца вельмі вартым таго, каб развівацца, я яго буду падтрымліваць усімі сіламі. Андрэй, апошняе пытанне, ад чаго, на вашу думку, найбольш баіцца Александр Лукашэнка, умоўна кажучы, стварэння партыі прыхільнікамі пераменаў, некай вулічнай актыўнасці, ці здрады там сваіх чыноўнікаў, блізкіх людзей, ці штось яшчэ? Ведаеш, я думаю, Лукашэнка баіцца ўсяго, да? Вось, і мы ж гэта зноў-такі бачылі. Безумоўна, сёння для яго найбольш небяспечнай з'яўляецца здрада ўнутры. Ну, як ён гэта бачыць здрада? Бо для мяне гэта не здрада, а гэта людзі, якія нарэшце адважацца перайсці на бок грамадства. Так, таму так я лічу, што раскол зараз для яго вельмі, вельмі балючая тэма. Безумоўна, балючая тэма гэта і падтрымка Крымля. Зараз яна пакуль быццам бы яму так бы на пэўны час гарантавана, але мы не разумеем жа з вамі, пад якія абяцанні. Так, і ці, што будзе, калі ён іх не выканае, бо ён іх безумоўна не выканае. Вось, і не падаецца, што вось гэта два фактара. Канешне, для яго, і ўсё астатняе страшна, да, для яго, паглядзіце, яны дагэтуль займаюцца гэтымі рэпрэсіямі датычна грамадства. Чаму? Бо для яго і не менш страшнае грамадства, якое не кажа, ладна, всё, мы прайгралі, пойдзем дамоў, якбы, да, якбы, ну і ладна, няхай ён правіць, а працягвае ўдзельнічаць. І мы пабачылі праз увесь 20-ы год, пачынаючы з кавіду,
для іх страшнае грамадства, якое ўдзельнічае ў палітыкі, бо гэта ламае ўсю іх сістэму, якая пабудавана на ўласнай адмове грамадзяніна, па сутнасці быць грамадзянінам, да, удзельнічаць, уплываць і як бы, ну, патрабаваць павагі да свайго голосу і свайго меркавання. Таму я думаю, што Лукашэнка ўсяго гэтага баіцца ў суполь, як бы, ў сукупнасці. Вось, і ён жа не мае ніякіх адказаў, разумееце, яму не мае што адказаць, не толькі нам. Ён жа не можа адказаць і сваім прыхільнікам, мы зноў такі гэта вельмі выразна чулі, бо адзінае, што ён можа адказаць, ім падтрымлівайце мяне і рабіце, як я скажу. Але нават яны хочуць усё ж такі, яны сталі такім калектыўным пераемнікам, да, яны хочуць, каб ён нарэшце сказаў, ведаеце, я стаміўся, я сыходжу, вось вам вся ўлада. Так, не Тыхановскай, не Дзмітрыеву, а вам. Таму яны яго падтрымліваюць, не таму, што яны ў яго вераць. Дякую великий, это был Андрей Дмитриев, был кандидат у президенты, сустрашення «Говори правду» з Дзержинського району, як я розумію, так? Сустрашення «Говори правду» з Дзержинського району. Так, зараз так. У Дзержинському районі. Так, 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 безумовно. Дякую великий, Андрей. Для вас працював праздник Дмитрий Гурнєвич, ви глядели канал «Свобода преміум». Подписывайтесь на нас, заставайтеся со свободой. Дякую. Хочете ведать, что отбывается? Опошние новины. Живые трансляции, видео, фото. Поставьте на мобильный телефон нашу аппликацию.